А вось адзін з жыхароў Мінскага раёна выкапаў за падметровых гурбаў свой дачны кааператыў. Канструктар-аматар ператварыў свой джип у прыбіральшчыка трансформера. Стары пазадорожнік мужчына спачатку адрэстаўраваў, а затым замацаваў вялікі адвал. Такая дадатковая комплектацыя дадала аўто амаль 300 кілаграмаў. Живу здесь постоянно на дачах. Само собой, техники дождаться сложновато, потому что когда снегопады, вся техника занята, где-то кого-то искать. Поэтому справляемся своими силами. Бывает долго, бывает по 6, по 8 часов. Ну, потихонечку прочищаем. Проезд есть, люди могут проехать. Скорая та же добраться и так далее. Хоць кааператыў і дачны, але абнаўляць снежную трасу неабходна штодзень. Зараз у пасёлку жывуць амаль 100 чалавек.